Мотагоншчыкаў у горадзе нямала, парушальнікаў рэжымаў хуткасці, праезду на забараняльны сігнал, а таксама умельцаў манеўраваць на жалезным кані насуперак усім правілам дарожнага руху. Такіх вадзіцеляў хапае, праехацца з ветрам, кажуць у народзе, але ж такія ліхія гонкі часта заканчваюцца сумна. Апошнімі ў жыцці падарожжы на мататранспарце сталі для 3 жыхароў вобласці на мінулым тыдні. Акцыя Дзяржаўтаінспекцыі пад умоўнай назвай «Мотоциклист» – ініцыятыва необходная и эффективная. Переконать кожного задача номер 1. Мотоцикл – это средство передвижения, которое провоцирует вас на скорость, на необдуманные маневры. И хочется напомнить вам, что вас ждут дома, что самое главное, что у нас есть в жизни – это здоровье и близкие. И не стоит заставлять их страдать. Андрей Ливанов перасеў на двуколавы транспорт 2 тыдні таму. Дагэтуль больш за 20 гадоў на аўтамабілі. Мужчына ўсведамляе розніцу паміж транспартам, а таму аддае перавагу акуратнасці ваджэння. Получил категорию, отучился и купил себе первый мотоцикл мой. Надо, чтобы, наверное, мышление было соответствующее, потому что здесь без головы точно ездить нельзя, потому что последствия будут трагическими. Ёсць на дарогах Брэста і мотоциклісты з 20-гадовым стажам і вышэй. Сёння яны добра ведаюць, парушаць шкодзіць у першую чаргу сабе. Никогда не попадали в ДТП? Попадал. Да, на мотоцикле, наверное, раз 10-12 разбивался. С чем было связано? Торопились? Наверное, больше, когда молодой был, понты и все такое. Падчас рэду трапляліся выключна адказныя мотоциклісты, але ёсць у горадзе і ліхія гоншчыкі з вялікай гісторыяй парушэнняў. Менавіта таму кожны дзень інспектары ДАІ адпраўляюцца ў рэйды, выбіраючы новыя і новыя напрамкі руху. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».